прийшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову щось. А знову є історію, бачу за зяєць дів. Для малих бабров і для всіх сябров, будь бабер, а победі. Ще сюди. Глянь, тата бабер. Як тобі наш дом? Файний. А я буду королевою. Навошта? Як гэта? Королевой? Пригажейше за королю. О! Гэта мне нагадвае одну гісторію. Расскажи, тата! Яна называецца «Савіная песня». Некалі жыла одна мышка, якая хацела стаць королевой лесу. Вы ведаеце, нам патрэбна королева, такая, як я. Так? Чаму і не, калі гэта шчаслівіць яе? З гэтага моманту ты будзеш вушатка першая. Лухта, дагэтуль мы выдатна абыходзіліся без каралевы. Что у вас тут? Мы только что короновали королеву в ушатку. Давно треба было. Так, нам потребны некто за авторитетом. Адгэтуль будете звертаться до меня король в ушаш перши. Королева и король в один день? Это абсурд. Великость в ушач перши короновался. Цікаво. Теперь я буду королем. Долгохвост хитрый ваш новый владар. Нам пощастило, что на троне такие мудрецы, как вы. Мышек это дробись, я их с легкостью съем. А лелисок это иншая справа. Вы увайшли на земли короля Долгохвоста? Кого? Это вельми разумный лис. И он король нашего лесу. Ах так, что за жарты. Хотим глянем на этого короля. Теперь я тут король. Злыбит безлитостный. Вы самый безлитостный, ваша великость. Волки, теперь у нас серьезные проблемы. Гэты король сапраўды бязлітасны. І не кажы. Я мяркую, мы для яго не пагроза. Ні адзін з нас яго не зрыне, так? Кароль злыбет бязлітасны валадары ў вельмі доўга. Ён бы і далей быў каралём, але побач праходзіў тыгр. Все подданные поутекали, тому я сам себе короную королем, непераможным халыком. Неужо гэтае вар'яцтва николі не скончится? Здавалося, что никто не скине лютого короля, непераможного клыка. Яго володарання было таким долгим, что король сгубил дбайность. Ура, король помер! Нехай живе король! Ты игра, это сапраўды подзвіг, ваша вялікасць. А цяпер чалавек на троне ў дадатак паляўнічы. Гэтага паляўнічага скінуў іншы паляўнічы, а потым яшчэ адзін. Потым прыйшлі мацнейшыя паляўнічыя, яшчэ мацнейшыя. Сярод іх былі высокія ды нізкія, худыя ды тоўстыя. Некаторыя з іх выкарчавалі палі ў лесе ды пабудавалі сабе хаты. Калі ўсё гэта скончыцца? Сярод іх нават быў адзін маленькі ды лысы, які ўсяго жагаўся. Вы не паверыце ніводнага воласа.
Поможите, ратуйте. Больше яго не бачили. Туды мой дорога, хай уже скончится эта дурость. Некоторый час лес жил без уладара. Пакуль? С гэтага мамонта я буду вашей улюбленной королевой вушаткой другой. И снова то же самое. Вось бачите. От королев одной проблемы. Махчи, молюсь, одна королева, прикажешь этим короли. Ля-ля-ля, я надумаю, что я на королевна. Королева? Ты замалая, как быть королевой. А рост тут ни при чем. Коли Битси хочет быть королевой, нехто с вас может быть королем. Бастер, ты хочешь быть королем? Где там? Я хотел бы быть рыцарем, да смагаться с шаблей у бои. Я так само рыцарь. Выдатно, вы будете бронить меня. Это замок замалый. Это замок для маленькой королевы. Машины королевы. Так, а я чула про мышку, якая красувала горы. Это немагчимо. Я ведаю историю про такую мышку. Расскажи, что ты бобер. Я назвал эту историю «Мышиная гора». На ускрайку у Берингова пролива, где кончается земля, стояла невеликая весочка. Глянь, який великий да моцных это человек. Я не о звездке, так? Сердечно запрашаем у нашу вёску. Ха-ха-ха, меня кличут Кавсик, это мой новый дом. Ха-ха-ха-ха. Кавсик приехал жить у вёску, он полевал да змагался. И он бегал и поднимал тяжары лепш, чем любые инши. Хутка почнется фестиваль китов и зимовые гульни. Коли ты пераможешь, ты здобудешь авторитет. Не смейся, найвеликший спартовец гэта умылик вялікі. Мы написали про яго песню. Добра, я паспрабую. Заўтра фестываль кіту. А, усё пачнецца з заплыву. Сустрэнемся там з самай раніцы. Кавсік перамагае, ніхто яго не можа дагнаць. Там сомневался. Теперь начнется марафон. Старт! Что ты бачишь? Кавсик на переде. Кавсик выиграл. Дякую, дякую. Это выдатный звычай. С гэтага дня я буду вашим великим правадыром. Ни один пераможца не казал, як ты. Я не ваш умылик. Наадварот. Это наш звычай. Тады из гэтага моменту вы будете полявать для мяне, а ваши жанчыны будут запальвать мой огонь и рыхтовать ежу. Уявляешь, а ён сдавался таким милым хлопцам. С кожным днем еще горш и горш. Вязковая мужчина ходит на полявание, кавсик зядай на лепшие кабалки, а им покидай рештки. Усе голодают, усе покутают, усе опроч кавсика. Завтра почнется фестиваль китов. Коли я усе выиграю, вы напишете еще одну песню? Напишем, обовязково. Ніхто ніколі не пісаў песню пра мужнасць ды стойкасць мышэй. Заўтра гэта зменіцца, вось пабачыш. Хутчэй, інакш мы прапусцім заплыў ды стрэльбу з лука. Кавсік выйграў абодва турніры. Заплыў ды стрэльбу з лука. Застаўся апошні, хто далей пранясе найцяжэйшы камень. Пара паказаць гэтым людзям, з чаго я зроблены, і даказаць, што я найдужэйшы. Кавсік зваліўся, вы бачылі? Вельмі добра, так? Я паслізнуўся, вось і ўсё. Не смейцеся, бо я тут найвялікшы ды найдужэйшы. Не! Не! Што, я не самы магутны? Не, і больш ніколі ім не будзеш. Гэта наш звычай. Дурныя вашыя звычаі. Не збіраюся жыць сярод дурняў. Yeah.
Привітання. Чому ти плачеш, Мушаню? Гэта щасливий день для нас. Только не для мяне, бо я повинен був выиграть гэты турнір. Я нёс гару на спине, калі гэты кавсік наступіў мне на хвост. Гляньте на гэтую мыш. Яна павалила вялікага кавсіка. Калі б не гэта адважная істота, кавсік перамог бы. О, сапраўдны пераможца – гэта той, хто сумленным чынам не даў моцнаму перамагчы. Гэта наш звычай. Так что, коли все сгодные, я обвещаю эту мышь переможцем фестиваля китов. И она будет нашим проводором умыликом. Вы напишите песню про меня? Вядома. Это наш звычай. Ура! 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 Апроч песни, яны придумали каску. Аповед про мышиную гору. Я мела рацію, як звичайно. Осторожно, гігантська миш. Та поможи, тату, бабір, спині їх. Наша велика королева боїться. Я зовсім не боюся. Коли королева і її рыцари проголодалися, у мене є бутерброд з грибами. Голодний, тату, бабір. Ой, я так само. Сата наш носить шмат таких історіяв про запас. Под своим вялизным парасоном знов збяре ён нас. Ти на горы, ти под горой, мы навкол яго сядзім. Для малых бобров и для всіх сябров будь бобёр, а победзі.